Чым Яхве ад Бога адрозніваецца? Ну, гэта імя Бога, якім карысталіся старажытныя яўрэі. Яхве это іудзейскі Гасподзь, так? Ну, гэта імя, якім яны яго называлі. Яхве наш Господь Ісус, Яго Сын, да нас у хрысціянства прыходзь, алілуя, амінь. Хрысціянства гэта і частка іудаізма. Больш за тое скажу, што першае стагоддзе нават самаўспрыняцце хрысціян яны сябе лічылі як частка іудаізма, так і ёсць. Ну, то бок атрымліваецца, што мы молімся іудзейскаму Господу, да? А чым, мне не падабаецца слова іудзейскі Гасподзь, таму што ён, мы молімся Господу, які стваральнік усяго сусвету. Ну, Ён не іудаійскі, ён агульначалавечы. Стваральнік усяго сусвету это асобны. А Яхве гэта вось... А чаму так вырашыў? Ну, мне так падаецца з гэтай історыі, таму што вся гісторыя хрысціянства ідзе ад прыгод еўрэйскага народа, так? Яхве, потому што быў пантэон багоў у рымлян, так? У грекаў пантэон багоў быў, а монотэізм ўжо у еўрэяў узнік. Ну, я думаю, што ён узнік не толькі ў яўрэяў, але у іх так, вось адзіны Бог, стваральнік сусвету, Бог над усімі людзьмі. Ну, так у кожнага народа быў Бог над усімі людзьмі, ён быў свой, так? У тых же мая, інкаў, то таксама. Гэта ж нельзя сказаць, што гэта ж быў той же Яхве, як у еўрэяў, да? Гэта быў некі іншы у них, ці гэта ўсё адно і то ж? Не, калі мы кажам пра адну цепочку, мы кажам, што вось Бог, у якога вераць сучасныя хрысціяне, і якому яны моляцца на кожнай службе і ўвогуле кожны дзень свайго жыцця, гэта той самы Бог, стваральнік усяго сусвету, пра падзеі звязаныя з якім апісваецца і ў Ветхім запавеце таксама. Трапим у рай і вічнае життя, з ким ти вибирай, Максим Каці Христос. Раней мільёны людзей не маглі памыляцца, яны верылі ў Зеўса. Да, конечно. Там у Артеміду, Гермеса, што, не маглі памыляцца, што ли? А пры чым тут памылка? Слухай, ўсё ж такі, чаму гэта дрэнна? Ты так кажаш, што яны там памыляліся. Гэта больш уніфіцыравана і утульна, больш гэта верыць толькі ў аднаго, чым аднаму ахвяры прыносіць, іншаму прыносіць, аднаму прыносіць. Дарэчы, да ахвяр. Авраам, да, сына свайго первенца, уже гатовіўся забіць рытуальна, там, да, яго... Для мяне незразумелая гісторыя. Калі што, я не вельмі прымаю і не вельмі разумею. Да. Ну, так што это за такі Гасподзь, які кажа, што дакажы мне, што ты верыш у меня і забей свайго первенца. Гэта ж не адзінкавая гісторыя ў еўрэйскага народа. Яны ж там масава так рабілі. Первенцаў яны ахвяру не прыносілі. Каб там былі чалавечыя ахвяры, мы б знаходзілі б алтары, косткі маленькіх дзяцей. Вось, напрыклад, мы ведаем, што карфагеняне, якія з рымлянамі там усё бадаліся, вось яны гэта рабілі, таму што зараз, нягледзячы на ўсю гісторыю, мы знаходзім і храмы іх, і алтары, і косткі маленькіх дзяцей. Для Бога рабілі, так? Так, у іх была такая для того Бога, якога зараз мы все пачытаем? Чаму ты так вырашыў? Ці іншы у іх быў Бог? Не. Давай ўсё ж такі. Я не вельмі разумею, што ты хочаш сказаць. Я пра то, што у ўсіх былі розныя багі, і гэтыя багі любілі ахвяры. Любілі як і чалавечыя, так і жывёльныя ахвяры, так? Для чаго Богу патрэбна ахвяра? Так і не ж там еўрэі авец рэзалі, да? Ну і што? Чаму такі Гасподзь жорсткі? Вось, зараз мы... Перенесі мне первенца свайго ў ахвяру, і я паверу, што ты уверуваў у мяне. Пачакай. Кожны Новы год, я разумею, мне падаецца, я зразумеў, што ты мне хочаш сказаць, таму давай ўсё ж такі, да. Кожны Новы год мы ставім ёлку дома, традыцыйна, слухаем прэзідэнтку. Для чаго мы гэта робім? Тэхнічна гэта проста, вось мы мяняем лічбачку адну на календары. Тэхнічна мы гэтага не павінны рабіць. Я адразу адказваю на гэта пытанне. Проста мы людзі, мы так працуем. Нам патрэбна рабіць нейкія вось такія агульначалавечыя рытуалы, таму што нам так зручна. Тое самае з ахвярамі. Я ўпэўнены, што я зараз кажу пра Ветхі запавет, менавіта пра свайго Бога, якога я веру. Яму
наші ахвяры не патрэбныя. Яны патрэбны нам, таму што мы людзі, мы так працуем, нам патрэбна ўсё ж такі вось фармалізаваць нашу веру, фармалізаваць нашу рэлігію і фармалізаваць, каб гэта ўсё было прыгожа, як мы вось да. Але тэхнічна Богу ўсё, што трэба нашаму Богу, гэта наше сэрца, нашы ўчынкі і нічога больш. Это зараз, а тады Што тады? А тады Тое иудеи резали овец. Ну да, вось у іх была такая рэлігія. яны так рабілі. Эти смажили гэты тлушч, вот гэты, Ну. тлушч смажили, потому что Яхве вельмі Вось любіў такая- гэты так- пах. У іх была такая традыцыя, так, канешне, у нас таксама шмат чаго адбываецца, што вельмі У такое нас свежина, creepy. калі мы б'ем, то у нас таксама, ну там же мы не для сабе гэта робім, кабана б'ем, Ну. а не... Слухай, ну мы што мы робім? Давай падумаем. Вось мы, на Пасху мы яйкі носім гэта не з Пасхай. То ведаеш, жывую істоту рэжуць і паляць, ну такое ёсць. Я гэтага не падтрымліваю. Я просто кажу, што у іх была вось такая рэлігія. Карацей, Яны ну вось так гэта працавалі. гісторыя з забойствам первенца незразумелая ў Ветхім Завеце для сябе. Не, ну у Ветхім Завеце ўсё ж таки важна абазначым, што масавых забойств первенцаў не было. І гэтага мы зараз, гэтага ніякая археалогія не пацверджвае. Але калі мы кажам менавіта пра гісторыю, вось, якая адзінкавая апісана ў Ветхім Запавеце, якая скончылася добра, для мяне гэта гісторыя на ўзроўні міфа. Памятаем, што міф гэта вось такая адзінка інфармацыі. У мяне гэта гісторыя вызывае жаданне паразважаць, скажам так. І пакуль што ў мяне адказа вось такога няма. У меня эта гісторыя нагадвае песню караля і шута. А это супер. Менавіта якую? Будь как дома, путник. Не, мне нагадвае, два друга шлі домой дорогой ночной. И вот это подобное. Дякую, великий Александр. А уже? Все. Яхве это наш Господь, сия он и Сын Христос.